Я сёння ў Осла на цырымоніі Нобелеўскай прэміі, якую атрымлівае Марыя Карына Мачада. Марыя Карына смела і упарта змагаецца з тыраніяй у Венесуэле і, як ніхто іншы, заслугоўвае гэтай узнагароды. Яе барацьба важная не толькі для Венесуэлы. Яна нагадвае нам усім. Супраціў дыктатуры – гэта агульная, глобальная задача. І мы ў Беларусі праходзім той самы шлях праз рэпрэсіі, страх і гвалт. І сёння мы згадваем Алеся Беляцкага, нашага нобелеўскага лаўрэата, які застаецца ў зняволенні. Мы працягваем змагацца за яго і за ўсіх беларускіх палітвязняў. Сёння мы адзначаем усіх, хто не здаецца, хто працягвае барацьбу, хто верыць у свабоду, дэмакратыю і мір. І я веру, што праўда пераможа. І Беларусь, і Венесуэла будуць свабодныя.